Эхінацысты слапасны, з выгляду сімпатычны і мае выдатны мядовы пах, але гэты зялёны прыгажун узброены і вельмі небяспечны. Что? Балістычная гародніна пры поўным паспяванні страляе насеннем без папярэджання на дальнасці аж да 10 метраў. У народзе за гэта яго празвалі шалёным агурком ці страляючым плюшчом. Заўважаны, дарэчы, у двух відах. Каб агурок страляў, дастаткова злёгку дакрануцца. А ўсё таму, што да моманту паспявання ў ім ствараецца каласальны ціск да 6 атмасфер. Для параўнання гэта ў некалькі разоў больш, чым у аўташынах. А вот там посмотрите, что, какие заросли там. Туда нельзя ничего, тут жабы, крысы, ужи, ежики, ну ежики это нормальные. А вот остальное все тут страшно. Гамельчанка Надзея ўжо з дзясятак гадоў у палоне калючага монстра. Шалёны агурок прыпісаўся на безгаспадарным суседскім участку. Па словах суседзяў, уладальніку зямлі ёсць, але ён тут даўно не жыве. Парадак не наводзіць і нават прадаваць участак не хоча. Тым часам інвазіў цалкам захапіў тэрыторыю, запусціў шчупальцы і на ўладанні суседзяў. Это бешеный огурец какой-то, он распространяется даже вот через мой огород к соседям. А я тут женщина одна, что я тут. Я сколько могла, столько я там косила. А теперь я уже зарослая, я не могу ничего уже сделать. Оно уже перекинулось. Страшно, очень страшно, короче. Этот домик оплелся со всех сторон. 3 участка уже оплел. Гэта мясцовая сліва ці ябланя, а можа быць груша. Зараз гэта зразумець ужо немагчыма. Цалкам ператварылася ў зялёную піраміду. Эхінацысты слапасной, он же бешеный огурец, на своими крючками хватается за все другие находящиеся рядом объекты растительного мира, деревья, растения, заборы, обвивает, создает своеобразную такую тень, и рядом растения гибнут, скажем так. Ого. Не зрело еще. У калекцыях еўрапейскіх батанічных садоў эхінацыстыс прапісаўся ў пачатку 20-го стагоддзя як дэкаратыўная і нават лекавая расліна. З часам з карысных перайшоў у шкодныя. Зараз распаўсюджаны на большай частцы Еўропы і ўключаны ў спіс 100 самых небяспечных інвазіўных відаў. Первой родиной его является Северная Америка, Канада. К нам постепенно он через Европу в Республику Беларусь проник, и первые находки были совершены в 1963 году в Брестской области. И вначале его использовали для озеленения беседок всевозможных. Он является хорошим и медоносом, запах такой пьянящий. Какая опасность? Затягивает вот эти растения, фитоциноз, и под 5-10 метров покрывает за сезон. И эти растения остаются под этим пологом, и, как можно сказать, нет процесса фотосинтеза, они погибают. Шалёны агурок персона нон-грата не толькі ў Беларусі, але і ў суседніх краінах. І калі залатарнікам і баршчэўнікам можна змагацца хіміяй, то з эхінацыстысам гэты метад не падыдзе. Хітрая расліна бярэ ў заложнікі карысныя віды, аплятае іх, і пры хімічным нападзе яны таксама загінуць. Таму пакуль ёсць толькі адзін метад барацьбы – вырываць яго з коранем, пакуль не позна. Их надо вырывать, их уже не вырвешь. Так вот, вот и так, я не знаю. Принимите, пожалуйста, меры. Ірина Драбышевская, Валерий Габанько, телерадиокомпания «Гомель».